Вітаю ўсіх, хто мяне бачыць. Новы дзень, а значыць, прыспела пара распачынаць новую вандроўку ў часе. Зазвычай для самых дальніх падарожжаў варта ўсяго толькі мець добрае ўяўленне. Дзякуючы яму руйнуюцца межы, робіцца дасягальным нават тое, што знаходзіцца на вялікай адлегласці не толькі ў прасторы, але і ў часе. Але нашая каманда здольная пераадолець рэальныя кіламетры і нават спыніць рух часу. Таму і выпраўляемся ў новую фальклорную экспедыцыю. Сёння з парадкавым нумарам 655. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае на поўнач краіны. Пойдем, девочки, у гай гулять. У гай гулять, вянки завивать. Добрый день, лето! Добрый день, лето! Як зав'ем вянки, ды на все святкі, на Петровские, на Петровские. Добрый день, лето! Добрый день, лето! Ой, что дух троица, то и сбор девкам, а святый Илья, то разгон девкам. Добрый день, лето! Добрый день, лето! Разогнал девок по чистому полю, ды по ельничку, по березничку. Добрый день, лето! Добрый день, лето! Добрый день, лето! Добрый день, лето! У чароўны купальскі час і мы і выправіліся ў новае падарожжа. 213 кіламетраў пакідаем за плячыма, спыняемся ў Блізніцы Полацкага раёна. Чакаюць нас адпаведныя яскравыя ўражанні ў надзвычай маляўнічых мясцінах. Убачым тутэйшы абрад «Купальская каса». Паслухаем належныя песні, паводзім карагоды ды паварожым. Усё гэта наперадзе. А пакуль, калі ласка, ў студыю гуказапісу, там рыхтуюцца надаць новае гучанне запісанай ад Блізнянкі народнай песні саунд-прадюсер Гена Цыракваш і спявачка Вікторыя Алешка. И снова рад приветствовать вас, друзья. Лето, волшебная пора, и песня у нас сегодня купальская. Виктория, приветствую. Привет, привет. Как настроение? Спасибо, все хорошо. Скажи, пожалуйста, какое впечатление от прослушанной песни? Она мне очень понравилась, такая летняя, такая легкая. Я, как любительница летней поры, естественно, не могла не обратить на нее внимания. Мне захотелось ее исполнить самой. Отлично, я полностью с тобой согласен. Начинаем работу. Давай. Вікторыя Алешка — заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь. Цягам трох сезонаў член журы шоу-праекта «Фактор Бай 60+». Удзельніца фестывалю «Вытокі», «Маладзечна», «Дажынкі», «Александрыя», «Кліч Палесся», а таксама знакавых дзяржаўных імпрэзаў. Ой, я жита дыня сеяла, само яно усходить. Ой, я хлопца дыня любила, самі яны ходять. Ой, ветер вятрыла, расчашы ласкава на багатых нівах сходы кучаравы. Вербы, заплятайце зялёныя косы, чапурыцесь клёны, набірайцесь росы. Вы, туманы сівы, выходзьце за плавы. Ружаю, барвінкам, чапурыцесь, травы. Скора ночка прыйдзе, ды рассыпле зоры, духмяна, чароўна будзе ў нас на дворы. Ідзе па клінмосце, да людца ў госці, весела, багата, старажытна свята, будзе ночкі мала на Івана Купала. Каб жывёла наша здаровенькай была, каб кароўка малака боль давала, каб ніхто яе не зглазіў. Як на Івана Купалу дзеўкі краски рвалі. А дзе ж тая травіца, што брат і сястрыца? Не могуць Мар'яна з паночкам быць разам, А чаму? бо яны родныя брат з сястрою. А як жа на свеце жыць закаханым? Як быць адзін без другога? Брат і кажа: «Сястрыца, пойдзем у чыстае поле, рассыпемся там травою». А на Івана Купалу пойдуць дзеўкі краски рваць, пойдуць дзеўкі краски рваць, нас с тобой успамінаць. А дзе ж тая травіца, што брат ды сястрыца? На браціку сіні цвет, на сястрыцы жоўценькі. Ой, дзяўчаты, дык запляцём же мы касу купальскую. Не з буйнага коласа, не з русага воласа, а з той травіцы, што брат ды сястрыца. За кукуй, зязюлька, за кукуй, жо табе нядоўга кукаваць, ужо табе нядоўга кукаваць, ад вялікага дня ды да Пятра. А Пятрова ночка невялічка, ой, не выспалася дзевачка. Ды пагнала бычкі у дубнічкі, пагнала кароўкі у дуброўкі. Я красачкі брала, задрамала, як вяночкі віла, то й паснула. Як прыйшоў малойчык, ой, не чула. Закукуй, зязюлька. Як вы зразумелі, мы на Полачыне ў Блізніцы, і я маюся вам распавесці пэўныя звесткі з яе гісторыі. Найперш міфічная. Захавалася тут такая легенда. Жыў некалі ў гэтых краях вельмі заможны пан. Меў багата земляў, лугоў, лясоў, а яшчэ цэглавы завод ды вінакурню. Называлася панская сядзіба Двор Варонічы. А ад яе непадалёк месціліся хутары Блізняцы, Блізніца, Шляхоцкая Блізніца. На хутары Блізняцы ў жанчын часта нараджаліся дзеткі-блізняткі, таму і назваў яго так пан. А суседні хутар Блізніца знаходзіўся блізенька ад хутара Блізняцы. У 70-80-е гады 20 стагоддзя было прынятае рашэнне злучыць гэтыя сядзібы і частку двара Варонічы ў адно паселішча і даць аднолькавую назву. Так і з'явілася вёска Блізніца. А у нас сёння, А у нас сёння купалачка, купалачка. А у нас завтра, А у нас завтра Иванечка, Иванечка. Хто не пойдзе, Хто не пойдзе на купале, на Засмяяне. Кузьма у дворочку, Кузьма у дворочку, все девки в радочку, все девки в радочку. Одной ружи нету, одной ружи нету. Чеша мати ружу, чеша мати ружу, чеша навучає. Не стой с Кузьмом радом, не стой с Кузьмом радом. Кузьма тебе обманить, Кузьма тебе обманить. На ноженьку станет, на ноженьку станет. За рученьку стисне, за рученьку стисне. Кузьма здогадался, Кузьма здогадался. Узял ды прибрался, узял ды прибрался. Девочее платье, девочее платье. Не жди, мати, дачку, не жди, мати, дачку. Не жди у вяночку, не жди у вяночку. А жди у платочку, а жди у платочку. Не жди с белым сыром, не жди с белым сыром. А жди с малым сыном, а жди с малым сыном. Купалка ідзе, косу нясе, всім добрый день дае. Дай вам добрый день, дай вам сонейка, каб жылося ўсім вам вясёленька. Ды каб жыта у вас каласілася, і добро шчасце ў хаце вадзілася. Ішла купалка селом, селом, Ішла купалка селом, селом. Закрывши вочки пером, пером, Закрывши вочки пером, пером. Вітала хлопцев чалом, чалом, Вітала хлопцев чалом, чалом. Пляла вяночки шелком, шелком, Пляла вяночки шелком, шелком. Палила ночка огнем, огнем, Палила ночка огнем, огнем. Слыла купалка теплом, добром, Слыла купалка теплом, добром. Славу купале пяем, пяем, Славу купале пяем, пяем. Робім невялічкі перапынак, вяртаемся з Блізніцы ў Мінск пра народны фальклорны калектыў «Блізнянка». Не перастаем цешыцца з талентаў і гасціннасці удзельніц. Так, колькі гадоў таму менавіта «Блізнянка» радавала нас унікальным абрадам мыццё барод, які летась абаранілі для ўнясення ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў нашай краіны. Да таго ж, удзельнікі калектыву заахвочваюць і далучаюць да сваёй цудоўнай працы і малодшыя пакаленні. Дзеці самага рознага ўзросту з задавальненнем бяруць удзел ва ўсіх імпрэзах. У нашай жа студыі гуказапісу таксама з імпэтам надаюць новую афарбоўку народнай песні саунд-прадюсер Геннадзь Сыракваш і заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Вікторыя Алешка. Весело, позитивно, с хорошим настроением. Пойдем, девочки, у гай гулять, вянки завивать. Добрый день, лето! Добрый день, лето! Вау! Отлично, Вика, отлично. Продолжаем в том же духе, с этим же настроением, таким задорным, боевым. Может быть, есть у тебя какое-то желание что-то добавить? Да, я думаю, тут, в общем-то, можно обойтись обработкой вокала. То есть мы на вокал Повесим какой-то красивый мега-супер-пупер эффект. Да. Который нам добавит еще больше вот этой танцевальности, да? Да, я думаю, что этого хватит. Ну и понятное дело, что обязательно нужно добавить прекрасных бабушек тоже, чтобы колорит сохранялся в песне. Я тут глянул, прошедший год и нынешний год, достаточно плотный такой у тебя график работы. Да, в прошлом году много всего происходило, и презентация нового альбома на Славянском базаре, и «Настоящее золото» мой альбом называется, и сольные концерты, и много песен выпускалось, и знаете, по итогам 2024 года я получила в этом году, в марте 25-го, песню года. Няхай гарыць купальская каса, купальская каса, не дзявочая краса, бо дзявочая краса, як божья раса, штодзень новая і заўсёды здаровая, каб вочки ваши зіхацелі, каб ручки-ножки не болели, каб мальчики вас любили, а людцы добрыя слоўцы пра вас гаварылі. Купалье народное, купалье огневое, наводное. Хлопчики собрались, вогнище запалили, жанчыны заспевали, музыки заиграли, дзяўчынкі вяночки сплялі, каб на любага пагадаці, свой лёс пазнаці. Наладзілі гулянку аж да самага ранку. Будзем разам купальскую ноч праважаць. Будзем разам сонца ля вады сустракаць. Танчыць, спяваць, ды ў гульні гуляць. Кацярына ды Мацей, не шкадуйце сёння лапцей. Будзем танчыць і гуляць, станавіцеся ў карагод, весяліся ўвесь народ. Шла копалка по улице, шла копалка по улице, просит селища на игрища. Не пойду я, купалочка, не пойду я темной ночкой, буду жито пильновать, буду жито пильновать, буду жито пильновать, как ведьма не заломала, как ведьма не заломала, как ведьма не заломала, коров молоко не забирала. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, просите еще на игрища. Ну что ж, дороженькие, давайте разом и погуляем. Зараза раница, а кто будет вада? А тетка Валька будет вада. Зараза раница, красная девица по полю ходила, ключики носила, ключи золотые, ленты голубые, ключи обронила, за водой пошла. Хорошо, я первая. Так, давай, Риточка, теперь ты. Зараза, раница, красная девица по полю ходила, ключики носила, ключи золотые, ленты голубые, ключи обронила, за водой пошла. Так, кто первей, кто первей, кто первей, кто первей? Ай, Риточка, зараза, раница, красная девица по полю ходила, ключики носила, ключи золотые, ленты голубые, ключи обронила, за водой пошла. Мы па-ранейшаму блізніцы Полацкага раёна, што яшчэ надае кожнаму паселішчу і наваколлю адметнасць і непаўторны каларыт. Натуральна, назвы розных мясцінаў, якія дазваляюць ні з чым не зблытаць менавіта гэтую вёсачку. Так у Блізніцы маюцца Вальмусава кладка, бо менавіта яе зрабіў тутэйшы жыхар Вальмус. Сударава прыстань і Залынскае і Арлова балоты таксама пачалі называць так ад прозвішчаў сяльчанаў. Прыстань Круглаўка, натуральна, ад сваёй акруглай формы. Поле Маячок з-за вышкі маяка, што ўзвышаецца на ягоным узмежку. А Цагельня, бо менавіта на гэтым полі некалі быў будынак, дзе пры пану Лісоўскім выраблялі цэглу. А вось праўда тое ці не, але Вітаўкай пачалі, па словах старажылаў, называць поле, бо быццам менавіта на ім адпачываў князь Вітаўт, аб чым сведчыць вялізны камень. Пришел час толстый блин разломить, у Бога солнца, тепла попросить. Сыдзі на землю, зранку у вечар, з поўдня на поўнач, дай нам цяпла і свету. Ой, на Купалу рано солнце грало, на теплые росы, на хлябы, ураджаи. Ой, рано на Купалу девки вышли ў круг, ды стали ў круг. Ой, на Купалу хлопцы вышли ў луг, ды встали ў круг. Распалили костер, ды гуляли до самых зор. Так давайте ж и мы в гонор свята распалим вогнище. Петрова ночка малюсенька, Петрова ночка малюсенька, устала рано, ранюсенька, устала рано, ранюсенька, Купала ночки не доспала, Купала ночки не доспала, шелком кошулю вышивала, шелком кошулю вышивала, тому сяму распродувала, тому сяму распродувала, своему милому дарма дала, своему милому дарма дала, тому сяму дай за вишеньки, тому сяму дай за вишеньки, своему милому за мысельки, своему милому за мысельки, тому сяму дай за дулечки, тому сяму дай за дулечки, своему милому за думочки, своему милому за думочки. А я бяру яшчэ адзін тайм-аут. Вяртаемся з маляўнічага берага ў сталічную студыю, з Блізніцы ў Мінск. Дарэчы, тут здаўна праводзяцца розныя мерапрыемствы, канцэрты, святы і абрады, перанятыя яшчэ ў маленстве ад носьбітаў сваіх бабуль. Пэўныя з іх з'яўляюцца брэндавымі, такія як свята народнага календара Юр'я, Багач, гуканне вясны, Купалле. Блізнянка чаканы госць на рэгістрацыях шлюбу маладых з сапраўдным вясельным абрадам. Нам варта ізноў ацаніць таленты ўдзельніцаў, але найперш зазірнем да Геннадзя Сыракваша і Вікторыі Алешка. Добрый день, лето! Отлично! В таком же настроении. Вот здесь мы запишем с тобой вокальный эффект в этом месте. И также бодро, выразительно, ярко. Ох, што дух тройца, то і збор дзеўкам, а святы Ілля, то разгон дзеўкам. Добрый день, лето! Добрый день, лето! Виктория, а как на «Фактор Бай» работала с тебе наставником? Мне прекрасно, я продолжаю работать наставником. Это даже, ну, больше не наставничество у нас, это больше все-таки мы как эксперты находимся на своих местах. И, безусловно, этот проект, он, наверное, Мой самый любимый, потому что это о чем-то добром, о чем-то душевном, это что-то такое родное. И, кстати, у него очень высокий рейтинг, и я, естественно, буду надеяться, что и в новом сезоне опять займу место эксперта. А на Купале дзяўчаты гадалі, на быструю ваду вянкі кідалі. Дзяўчата, так давайте поворожим, у быстрой воды спросим. Ты скажи, скажи, водица, где моему соколу кружиться? Ты плыви, плыви, вянок, на крутый бережок. Скажи, водица, красной девица, про житё молодое, с кем век вековать, кого водица коханым назвать? А калі ж той вечар, ды павечарэе, калі ж маё сэрданька ды павесялее, калі ж мой міленькі, каго я чакаю, да мяне да хаты хутка завітае. Пойдзе ён гарою, а я даліною, устрэнемся ў полі з ім пад каліною, і пад каліною, што на беражочку, прастаім мы доўга, да рання, усю ночку. В караводе мы были, в караводе мы были, ой, люли мы были, ой, люли мы были. А кого там бачили, а кого там бачили, ой, люли бачили, ой, люли бачили. Бачили там парочку, ой, люли парочку, ой, люли парочку. Ты парочка, потанцуй, ты парочка, потанцуй, ой, люли, потанцуй, ой, люли, потанцуй. Кого любишь, поцелуй, кого любишь, поцелуй, ой, люли, поцелуй, ой, люли, поцелуй. Ну, поцелуй же ж ты уже яе. Не соромитесь. З чаго складаецца наша гісторыя і сучаснасць? З рэчаў, якія захоўваюць цеплыню рук, якія іх ствараюць, з людзей, якія ўкладваюць сваю душу, памкненні, жаданні, мары ў кожны свой выраб. Мы скарыстоўваем кожную магчымасць, каб дакрануцца да іх. І вось сёння пра гэта ў нашай традыцыйнай рубрыцы «Простыя лёсы». Сямейная пара Анатоль Иванович і Вера Аркадьевна Кляпацкія. Ён нарадзіўся ў Відзах на Браслаўшчыне, яна тут, у Варонічах ля Полацка, дзе пасля пэўных блуканняў па свеце яны звялі сваё гняздо. Здесь были дедушка, бабушка, вот, и все лето всегда я проводил здесь. Я родом отсюда, с Воронеж. Здесь училась, закончила школу, после школы поступила в Москву, вот училась в Москве. Мы здесь сидели на печке от 4 до 6 лет. То есть родители были на работе, а мы были у нашей прабабушки, то есть как в детском садике. Пасля лёсам было наканавана раз'ехацца па розных кутках свету. Анатоль Иванович служыў у Ленинграде, там адпрацаваў 8 гадоў майстрам, прорабам. А потом уехал на север строить Новый Уренгой. Там я проработал 30 лет. И потом, уже уходя на пенсию, у нас там, в общем-то, получилось так, что с семьей я разошелся. За гэты час і Анатоль Иванович, і Вера Аркадьевна, людзі сталага веку, ужо мелі свае сем'і, дзетак, аднак не склалася. Адшукаўшы адно аднога ў папулярнай сацсетцы, вырашылі гэта лёс. У Петрапаўлаўску-Камчацкім і пабраліся шлюбам. Я попросила работников ЗАГСа, говорю, распишите, там дедушка и бабушка хотят пожениться, распишите их. Работники ЗАГСа говорят, они ходят или к ним на дом надо ехать. Я говорю, нет, ходят, мы пришли сами. И, в общем, вот так вот сложилась наша семья. Я ей показал этот домик, ну, в отпуск приезжали сюда. Он был без окон, без дверей, такой ржавая крыша. От этого дома осталось только четыре стены. Остальное я все переделал. Усё, што выходзіць з умелых, спрытных рук Анатоля Кляпацкага, унікальнае, ні на што не падобнае. Пра гэта сведчыць і дэкор дома, і прыгожая лесвіца, і дзверы ды лавы, якія ў якасці падарункаў атрымала не адна сям'я аднавяскоўцаў. Вера Аркадзіўна душой аддадзена свету раслінаў. Цветы, цветы, вот посадки, все это мое, все это я люблю, и поэтому весь этот сад мы заложили. Тут было пустое поле абсолютно, вот когда было мужу 60 лет, ну, мы так шутку назвали сад имени Анатолия Ивановича. Ну, а так еще увлечение у меня фотография и видеосъемка. Самое. То есть любительская, она не профессиональная, но у меня были фотовыставки. Дом, зроблены і аздоблены рукамі Анатолія і Веры Кляпацкіх, дыхае цяплом, ён сапраўды жывы. А гэта азначае, што нават калі адшукаў сваю палавінку ў 55, ты здолееш стварыць для яе сапраўдную прыгажосць і ахінуць любоўю. Не забываемся пра сваё мінулае і сапраўднасць, працягваем адшукваць і захоўваць кожную яго старонку. Ой, Іван ды Мар'я, каціліся з узвалля, дык пакацімся з табою, як той брат з сястрою. Подушечка, подушечка моя пуховая, одна у мамки дочушечка, девка молодая. У неделю на кирмаше шовку прикупила, подушечку пуховую милому пошила. Ну, выбирай, кого ты выберешь. Ой, свою коханку выбирай все время одну. Так, целуйтесь давайте. Вот так, добро прижались там, ну добро. Подушечка, подушечка моя пуховая, одна мамки дочушечка, девка молодая. У неделю на кирмаше шовку прикупила, подушечку пуховую милому пошила. Так, вот еще один хлопчик у нас есть. Так, Тимоха, давай. Девчина, глянь, как я тебя добрая выбрала. Вот молодцы. Так, молодцы. Ну что, девчатки, напиялись, хлопцы нагулялись, бабки насиделись, музыки наигрались. А давайте запоем барану. Вставай рано, Юрья, вставай рано, Юрья, мыся бела, Юрья, мыся бела. За речкою, за ракой, да люли, люли, за ракой. Ой, люли, за ракой, да люли, люли, за ракой. Там и девица плакала, да люли, люли, плакала. Ой, люли, плакала, да люли, люли, плакала. За старого идучи, да люли, люли, идучи. Ой, люли, люли, идучи, да люли, люли, идучи. На старого глядючи, да люли, люли, глядючи. Ой, люли, люли, глядючи, да люли, люли, глядючи. За речкою, за ракой, да люли, люли, за ракой. Ой, люли, за ракой, да люли, люли, за ракой. Там и девица плясала, да люли, люли, плясала. Ой, люли, плясала, да люли, люли, плясала. За ровного идучи, Да люлі, люлі, ідучы, ой, люлі, люлі, ідучы, да люлі, люлі, ідучы, на роўнага гледзячы, да люлі, люлі, гледзячы, ой, люлі, люлі, гледзячы, да люлі, люлі, гледзячы, за рэчкаю, за ракой. Вот, собственно, и финал. Скажи, пожалуйста, с какими эмоциями мы заканчиваем работу над нашей песней? Ну, эмоции самые-самые прекрасные, потому что песня мне очень нравится. Она отзывается в моей душе какими-то яркими летними красками. Главное, чтобы не только нам с тобой понравилось, Геннадий, но и чтобы, понятно, наши дорогие зрители также остались в таком вот прекрасном настроении просто после прослушивания. Очень все прекрасно. Мне очень все понравилось. Спасибо. Спасибо тебе. Мінуў час, адведзены на стварэнне новага аздаблення для народнай купальскай песні, і нашая вандроўка ў Блізніцу Полацкага раёна. Ужо зараз будзем слухаць «Пойдзем, девочки» ў выкананні Вікторыі Алешка. Я ж традыцыйна прызначаю спатканне праз тыдзень. Паедзем у вёску Багатырская таксама на Полаччыну. Святаў зашмат не бывае. Адзначым купалле там. Дарэчы, не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Пойдем, девочки, у гай гулять, вянки завивать.